Шора, засвятила зора, а вчора засвятила зора, засвятила зора, а вчора засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила, свету звеселила, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила. Люди, прибегайте, Христа привитайте, люди, прибегайте, Христа привитайте, Христа привитайте, люди, прибегайте, Христа привитайте, Христа привитайте, свету звеселился, Христос народился, свету звеселился, Христос народился, Христос народился, свету звеселился, Христос народился, Христос народился. Нова радость стала, яка не бывала, над вертепом зорка ясна, свету засияла, над вертепом зорка ясна, свету засияла, где Христос родился, с девы воплотился, як дитятка пеленами у яслях спавился, як дитятка с пеленами у яслях спавился. Просим Тебе, Божа, просим мы, як можем, дай життя у небі щасна, на землі пригожа, дай життя у небі щасна, на землі пригожа. Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады з вами зноў сустрэцца ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю тебе, Сяржук. Иван, мне падаецца, што зіма і студзень гэта нейкае адно вялікае свята, да? Якое не сканчаецца? Не сканчаецца. У нас зноў песні ў эфіры, зноў святы, зноў раство. Вось скажы мне, ты увогуле як часта спяваеш? Правду мы казаць? Мы не будзем браць, калі ты там у лазню ходзіш ці мыцца, просто вось калі ты спяваеш? Ніколі. Ніколі, увогуле не спрабаваў? Не музычны чалавек. І з фальклорам незнаёмы? Зусім. Зусім. Добра, а з народным тэатрам? З батлейкай непасрэдна? Ніколі. Вось, гэта тое, што стаіць у нас у студыі, ты не ведаеш, што гэта? Ну, калісьці на занятках па гісторыі нам распавядалі, што існаваў такі тэатр, гэта было нешта унікальнае для Беларусі, але ніколі не бачыў я гэта ўжывы. Вось сёння у мяне прэм'ера. Прэм'ера, ёсць такі момант. Шановныя тэлегледачы, як вы зразумелі, у нас сёння зноў святочная праграма, таму што да нас завіталі госці з Новаполацка, таму не пераключайце канал, сёння будзе вельмі цікава.
Мы починаем. «23 января концертный зал Витебск приглашает на конкурс по спортивным бальным танцам «Витебская снежинка-2016». Зрителей ждет выступление участников из 16 стран мира. В программе европейские и латиноамериканские танцы, показательные выступления чемпионов мира по латиноамериканским танцам Федора Полянского и Дины Ахмедгареевой. Начало в 10:00. В музыкальной гостиной проходит первая в Беларуси художественно-образовательная выставка «Мир импрессионизма». Вниманию зрителей представлены копии работ великих художников конца XIX – начала XX веков – Ван Гога, Мане, Ренуара, Писсаро, Сезанна и многих других, чей естественный стиль письма живо и непринужденно воплотил на полотнах мимолетные впечатления от окружающего мира. Выставка работает с 10:00. Белорусский театр «Лялька» представляет сказку для детей от 3 лет «Морозко». Добрый, немного бесхарактерный дед, злая мачеха, лентяйка Паша, рукодельница Даша и справедливый Морозко – кому неизвестны эти герои. В интерпретации «Ляльки» сказка жила в особой атмосфере доброты. Даже девочка Паша в финале сказки вызывает не злорадство, а легкое сочувствие. Как жить ей дальше, не приспособленной к работе, неумелой и злой? Совсем не похожей на маленьких зрителей, которые пришли не посмеяться над ее бедой, а посочувствовать. Начало в 11:00. Витебская областная филармония приглашает на концерт для будущих мам из цикла «Соткать душу из нот». В новой концертно-познавательной программе примет участие психолог, рекомендации которого помогут оптимизировать состояние молодых мам и улучшить самочувствие на протяжении всей беременности. Зрители ожидают много новой и полезной информации, а дети услышат, какими прекрасными звуками бывает наполнен мир. Начало в 16:00. Арт-пространство Толстого 7 представляет творческий вечер Стаси Силки и Сергея Башлыкевича. Слушателей ждут уже полюбившиеся и новые песни, а также атмосфера искренности, свободы и отличного настроения. Начало в 18:00. В театральной гостиной Национального академического драматического театра имени Якуба Колоса пройдет спектакль в жанре психологического триллера «Я вольный» по роману Амелины Томп в постановке Александра Дольникова. К одному из пассажиров в парижском аэропорту подсаживается некто месье Текстер Тексель и начинает неприятный откровенный разговор о своей жизни. Слово за словом герои погружаются на темное дно человеческой сути, открывая двери, которые, возможно, не стоило открывать. Начало спектакля в 18:00. Битлз-клуб «Чердачок» представляет концерт-презентацию нового альбома группы РСП «Посредством средств». Группа РСП – это порция юмора, карикатуры, сарказма и самоиронии, благодаря чему живые выступления превращаются в эксцентричное и немного абсурдное шоу. Начало концерта в 20:00. 24 января концертный зал Витебск представляет продолжение конкурса по спортивным бальным танцам «Витебская снежинка-2016». Зрителей ждет выступление участников из 16 стран мира. В программе европейские и латиноамериканские танцы, а также показательные выступления чемпионов мира по латиноамериканским танцам Федора Полянского и Дины Ахмедгареевой. Начало в 10:00. Витебская областная филармония приглашает на представление для всей семьи с участием ростовых кукол «Черепашки-ниндзя в сказочном цирке». Зрителей ожидает лазерное шоу, конкурсы и яркие цирковые номера. Организаторы представления советуют захватить с собой фотоаппараты. Начало в 11:00. Белорусский театр «Лялька» приглашает юных зрителей на спектакль «Воук» и «Раз, два, три». Хорошо известную всем историю троих беззаботных поросят и серого волка поведают детям артисты кабаре. По законам жанра актеры во время спектакля поют, танцуют, меняют костюмы, создавая неповторимую атмосферу эстрадного представления и рассказывая сказку с тонким вкусом и юмором. Начало в 11:00. Витебский художественный музей приглашает на выставку живописи Алексея Бизунова «И сохранить тепло твое». Талантливый молодой художник оставил после себя не только около 120 широкоформатных полотен, но и множество стихотворений, сопровождающих его картины и раскрывающих абстрактные образы, объединенные стремлением к свободе духа. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет психологический детектив «Кошки-мышки» в постановке Юрия Лизингевича по пьесе Александра Мартаня. Что произойдет, если на закате жизни двух сестер вдруг проявятся тайны прошлого? Излечило ли время от боли предательства? Ответы на эти вопросы ждут зрителей в пьесе, названной автором «Скандалом без антракта». Начало в 18:00.
25 января «Битлз-клуб Чердачок» приглашает на кинопоказы по понедельникам. Название кинофильма станет приятным сюрпризом для посетителей, а после просмотра состоится совместное его обсуждение. Начало показа – 20:00. Вось такія мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе. Раім, канешне ж, наведваць іх, пашыраць свой далягляд, сваю ўнутраную і знешнюю культуру, канешне ж, таксама. Але мы звяртаемся да нашых гасцей у студыі. Гэта ўжо знаёмы нашым тэлегледачам Андрэй Рэцікаў, кіраўнік народнага тэатра «Лялек Капялюш», і Кацярына Фядотава, кіраўнік Цэнтра рамёстваў і традыцыйнай культуры горада Новополацка. Добрый вам вечар. Добрый вечер. Я спадзяюся, добра все даехалі да нас, да? Цудоўна, все цудоўна. Ну і адразу, я так думаю, пачнем з Андрэем, да, мы размову. Сустракаліся мы, ну, амаль што вось роўненька год таму, так, у гэтай студыі. Што за год адбылося? Якія здабыткі, якія дасягненні, што ў вас новага? Ну, здабыткаў шмат, дасягненняў таксама. Мы ніколі не стаім на месцы, рухаемся, нешта робім, ладзім спектаклі, выставы, увесь час некуды ездзім. Я скажу, што ад пачатку студзеня да гэтага дня я яшчэ так, толькі... Дома не былі? Да, городы меняются. Вот. Ну, конечно же, на Славянском базаре мы удзельнічалі у фэсце на 7 ветрах, показывали батлейку каля ратушы, полацкую батлейку з лялькамі-марыянеткамі. Вот. З апошняга толькі што прыехалі з фестываля «Нябёсы», міжнародны фестываль батлеечных і лялечных калектываў у Мінску. Ён праходзіў у Свято-Елизаветинскім манастыры. Это міжнародны? Так, а якія яшчэ краіны былі? Ну, краіны былі яшчэ Расія і Украіна. Ну, в прынцыпе, акрамя Польшы, паўсюль, дзе існуе, да? Ну, так. Вярцеп, батлейка, шопка. Ну, якія ўражанні вось пасля фестывалю гэтага? Уражанні, ну, скажу так, што зараз назіраецца такі ўздым батлеечнага руху. Было 19 прадстаўлена тэатраў на конкурснай праграме. Фестываль ішоў 4 дні. Ну, цікава, было цікава паглядзець, хто, як, што робіць. І скажу так, што было шмат цікавага, і таксама варта было і паглядзець на суседзяў, што яны там робяць. Ну, што ў іх адбываецца зараз? Можна чамусьці павучыцца у суседзяў? Ці ўсё ж такі мы заканадаўцы? Ну, я скажу так, калі ўжо батлейка рухалася да нас з Еўропы і праз нас праходзіла, і прайшла нас і пайшла далей, ну, скажу так, што ўсё роўна адрозненне рускага вярцепа і беларускай батлейкі ёсць. У нас батлейка прадстаўлена больш шматгранная. Вярцепнае мастацтва, ну, скажу так, што калі вярцепу 300 гадоў, то батлейцы ўжо 500 гадоў. І калі на паседжанні быў круглы стол, батлейка ў прасторы 21 стагоддзя, я таксама там рабіў даклад наконт віцебскага жлоба, таму што самая вядомая і самая зараз папулярная гэта так званая магілёўская батлейка, двух'ярусная, са шпянёвымі лялькамі, ну, як мы паказвалі мінулы раз. Забаўляліся. Ну, таксама ёсць такая з'ява, як віцебскі жлоб. І мы адразу скажам, што гэта вось тое, што за вашай спінай стаіць. Так, гэта тое, што зараз стаіць. І вот я рабіў даклад наконт гэтага тэатра, таму што гэта вельмі цікавая з'ява, і цалкам прадставіць яе яшчэ, ну, я не бачыў прадстаўлення, каб было прадстаўлена. Можа, мы і, боюся сказаць, першыя... Ну, а чаму баяцца? Не трэба баяцца, першыя. Першыя піянеры. Праз 120... Чакайце, якіх 120? Праз
200 гадоў. З 200 гадоў. Праз 200 гадоў, та Першыя. мы Ізноў першыя. першыя. Ізноў першыя. Ось. І калі нашыя маскоўскія госці таксама рабілі даклад пра вярцепнае мастацтва ў Расіі, развіццё і ўсё такое, ну, неяк яны так, вось вярцеп, гэта вот эта скрыня і ўсё. Усё, што іншае, гэта не вярцеп. Гэта ўжо не архаічна, не старажытна. Ну так, а я таксама, ну, я мінулы раз падрыхтаваўся, тут прыходзіў З паперачкай. з паперачкай. Таксама вось раздрукаваў паперачку 1912 года. Вот. І з этой же самой паперачкай я і маскоўскім гасцям зачытаў, як гэта было ў 1890 годзе. Вось. І гэта для іх было здзіўленнем. І яны попросили контакт, попросили прислать им некую замалёўку. Сумняваюцца нешта яшчэ, так? Ну, я скажу так, ва ўсіх падручніках, энцыклапедыях, ва ўсіх даведніках ёсць жлоб. Гэта таксама жлобам на Віцебшчыне называлі тую кармушку, куды клалі сена, і дзе нарадзіўся Христос, яселкі. І таму вот гэтая назва віцебскі жлоб. Ну, чаму віцебскі? Я вот магу прадставіць. Конечно, можна. Да. Гэта старонка з беларускага зборніка, які выдаў, яна таксама мае назву «Быт беларуса», якую выдаў Еўдакім Раманаў у 1912 годзе ў Вільні. І тут ён апісвае таксама святы, каляды, як святкавалі. І таксама ён апісвае, што ў час калядаў, ну тут дакладна ён апісвае Магілёўскую і Віцебскую губернію, ён апісвае, што была традыцыя вярцепных тэатраў паказваць на каляды. Ну, і ён піша, што у Вележы, у Суражы, ну, это таксама ж, ведаеце, што Витебская губерния, в употреблении был вертеп, имеющий вид трехглавой церкви, укрепленный снизу к переносной скамье. Стены церкви сделаны из тонкого коленкора, пропитанного маслом. Внутри под куполами подвешены железные обручи с укрепленными на них фигурами действующих лиц и с подсвечником в центре. Вертепщик садится позади такого вертепа, открывает находящиеся там дверцы, зажигает в подсвечниках свечи и своеобразно ходу действия поворачивает обручи. На передних стенках вертепа получается в увеличенном размере теневые изображения действующих лиц. Може, ми одразу Катерину винесу, може, Андрей одразу покаже нам принцип я деяния. только тут еще один сказ. Цитату. Один так. Вертеп этого типа найден мною в Вележе и пожертвован Витебскому церковному музею, где и по всей вероятности находится и доселе. Ну, это докладно 1889 год. Может, где-нибудь уж и сховали? Ну, может, нет. всплыве. А після описания, это уже был Витебский державный музей, здається, было описание еще Краснянского, Витебского жлоба. Ну, я у одним даведнику прочитал, что Витебский жлоб сгинул у часы Великой Отчины. Ну, зараз покажите нам, як ён працуе. То стаіць гэтай прыгажосць, вельмі ж цікава, што як адбываецца, покажите нам гэты сакрэты, калі можна. Ну, я вось здыму. Іван просто вельмі так хацеў пабачыць, што ж гэта такое. Здыму один экран. А то толькі на уроках гісторыі. Мы павінны патлумачыць, што нават сведчы, пра якія паведамлялася, мы не использовали, мы не можем их выкарыстоўваць, таму што пажарная бяспека ў першую чаргу. Так, таму мы паставілі свой свет, які... Так, і я просто поставлю свечку, як яна павінна быць. Да, покажем, як яно на самой справе. Ну, мы нават можем достаць вот гэтую... Ну, не, складана. Добра, я раскажу так. Як і ёсць у апісанні Романова, гэта трохкупольная царква, два ярусы. Вось. Скажу так, што у гэтай батлеце, калі ў Магілёўскай батлеце там была і рэлігійная частка, і містэрыя, і драма на цар Ірад, і яшчэ бытавыя сцэны, то гэтая батлейка, яна разыгрывалась цалкам рэлігійныя сюжэты. Тут у гэтых акенцах сюжэты, гэта
уцёкі святой сям'і ў Егіпет, калі Ірад загадаў забіць усіх немаўлятак. Так. Вось цар Ірад вот тут на кружэлцы едзець со сваім войскам. Ось. Злобны і пачварны, да? Так, аддаў загад забіць усіх немаўлятак. І ў гэтым аддзеле тут валхвы ідуць пакланіцца нованароджанаму Хрысту. Ну, тут у нас адкрыта зараз. Я скажу так, што гэта ў асноўным была такое песеннае прадстаўленне. Батлейшчык толькі трошки каментировал, якія адбываюцца тут. Альбо тут на экране ён пісаў просто «Се цар Ірад едзе избивать младенцев». Ну, так, каментар такі. Ось. Альбо сам каментировал, што адбываецца. І калі ўжо кульмінацыя, ўсё, цар Ірад згінуў, святая сям'я вызвалілася, ўсё добра, то гаснуць вось гэтыя акенцы тры, опускаецца вот эта вот шторка, так, і тут мы ўжо бачым саму такую нерухомую кампазіцыю, менавіта расставу. Ну а само прадстаўленне, яно ж было не працяглым па сваім часе, колькі длілася, ну вось... Ну, прадстаўленне, скажу так, яно цалкам, усе батлейкавыя прадстаўленні, яны могуць доўжыцца там недзе 15-20 хвілін. Так, усё астатняе запаўняецца песнямі. Таму, калі ўжо добра заспяваць, можна і зацягнуць там на паўгадзіны. Всё залежыць ад выступаючага. І зноў жа гэта ж калядоўшчыкі прыходзілі з батлейкай у нейкую хату, сядалі на лаву, ставілі гэтую батлейку і паказвалі сваё прадстаўленне. А пасля за гэта раскрывалі сваю шапку, кішэню там, яшчэ нешта. Так што, Іван, рыхтуйся, нам батлейку паказалі. І казалі, ну, цяпер, добры гаспадару, дай нам кілбасаў, сала, цукерак. Дякую, Андрей. Ну, сідайце. Ну, я поставлю уже, каб это была Андрей нам картина. показаў, в прынцыпе, як дзейнічае, і як ужо сказаў, што прадстаўленне само невялічкае запаўняецца песнямі. Я так разумею, што у гэтым дапамагае Кацярына са сваім тэатрам песні Субацея, так? Кацярына, для вас гэта ўпершыню такі вось досвед у працы, каб працаваць з батлеечным тэатрам? Ці гэта ўжо не навізна? Не, ну, конечно, гэта такі дэбют у нас творчы з Андреем Михайловичем. Так сталася, што мы разам працуем, і я так шчыра цікаўлюся ўсёй сваёй спадчынай, і вывучаем гэта з нашым калектывам, і спявалі, пачыналі мы, канешне, з больш сучасных песень, але потым усё ж такі цікавасць узрасла, і мы сталі вось думаць у гэтым накірунку, знайшлі вось раманава сведчанне, і потым з Андрэем вырашылі, што а чаму б і не паспрабаваць. І ну, гэта першая маленечкая спроба, яна пакуль што складаецца ў нас толькі з 3 кантаў невялічкіх і з невялічкіх там імправізаваных нашых выступленняў, такіх тэатральных нейкіх, і мы дапамагаем, ну, так. Ну, я яшчэ добавлю, што дакладна ж мы не ведаем, як адбываліся гэтыя прадстаўленні. Таму можна сказаць, што так і было. Так і было, так. Абавязкова. Як зараз усе кажуць, гэта рэканструкцыя. Гэта рэканструкцыя, ну, тут складана сказаць, ці гэта рэканструкцыя, ці гэта такая спроба аднавіць нешта, ну, на сучасны погляд, як гэта было. Можа, там зусім інакш усё было. Ну, мне здаецца, што гэта само па сабе вельмі цікава, і калі гэта робіцца шчыра і аддана, то гэта выклікае цікавасць простага чалавека, што вельмі сёння важна, бо, канешне, цікавасць да батлейкі ўзрасла, і да традыцыйнай культуры нашай ўзрасла, і гэта вельмі добра і вельмі прыемна, але ўсё ж такі засталіся, пэўна, людзі, якія далёкія ад гэтага. І вось таму трэба данесці. Вось увогуле можна зараз сказаць, што адбываецца адраджэнне батлеечнага і увогуле лялечнага тэатра? Так, так. Цікавасць узрастае. Батлеечна дакладна. Я вам скажу, што зараз ужо амаль, ну, Мінск, само сабой, а я скажу, што амаль што, напэўна, у кожная вобласць у Беларусі ўжо робіць нейкі, спрабуе рабіць. Ну, першыя спробы ўжо прайшлі ў мінулым, пазамінулым годзе. Я ведаю, што і Гродненская вобласць, і Магілёў робяць ужо батлеечныя фестывалі. Таму я думаю, што нам у Віцебску, я
скажу, что на Віцебшчыне зараз адбываецца таксама бум батлеек. І ўжо той фестываль «Лялечны свет», які абласны фестываль аматарскіх лялечных калектываў, я думаю, што яшчэ год, і ён проста не змесціць усё, таму што батлеек стала ўжо так шмат. Ну, глядзіце, батлеек шмат, а ці можам мы сказаць пра тое, што узрастае колькасць батлеечных тэатраў, а пра якасць? Што мы можам сказаць? Ці адпавядае колькасць якасці? Ці ўсё ж такі ёсць жаданне ствараць батлейку, а ўсё ж такі, ну, не дацягвае? Ну, пакуль што ёсць жаданне ствараць, а вось як гэта зрабіць, як гэта кажа, так, смачненько. Каб было Смачненько. Ну, конечно, я по сабе скажу, что я не адразу пришел до того, что вот мы выступили на Нябёсах. Гучыць як, да? Выступілі на Нябёсах. Все пытаюцца дзерэціка, я кажу, на Нябёсах. Я не кажу, якім сэнсе. Так, фестиваль Нябёсы, такая добрая назва. Мы выступали ў першы дзень. Вось. І сапраўды пасля нашага спектакля быў такі ўздым, усе падыходзілі, дзякавалі, казалі: вау, такі мы нават не ведаем, што на Віцебшчыне адбываецца. Вы просто сталі ўпрыгожаннем нашага фестываля. Ось. І я скажу так, правда, калі я пасля падумаў, так, ну так, трэба было ісці 20 гадоў да гэтага, каб стаць такім упрыгожаннем. І адразу, я калі зрабіў першую батлейку, узяў эту ляльку і кажу, што я гляджу на яе, думаю, ну добра, я так, раз, на гадзіннік 7 хвілін. Што я буду рабіць далей? Яшчэ 7, да? Хаця б на 15. Так. А вось у тым, што датычыцца сюжэту, мы разумеем добра, што гэта заўсёды нейкая рэлігійная тэма. Але што больш сёння вабіць рэканструктараў батлеечных тэатраў? Камедыйныя ці нейкія драматычныя сцэны? Ну, вось усе, хто робяць зараз рэканструкцыю, я так назіраю. Ну, па-першае, звычайна гэта на каляды, ну, абавязкова цар Ірад. І вось там ужо на фестывалі цары Ірады розныя і усялякія там. Вось. І зноў жа, вось тыя традыцыйныя народна-бытавыя сцэны, якія бытавалі на Беларусі, і якія зараз ізноў жа вось па тым дакладам, якія былі ў нас на фестывалі, на этом круглым столе, што ў Расіі ім цяжка гуляць вот гэтыя народна-бытавыя сцэны, таму што яны кажуць, ну, мы не ведаем, як это рабіць. А ў нас традыцыя гэтых, яна ўжо пранікла з батлейкі, ўжо бралі сюжэты вядомыя нашы літаратары, і Янка Купала, і батлейка ўжо пайшла, вось менавіта гэты жанр народна-бытавых сцэн, ён ужо пайшоў далей у літаратуру, у тэатр. І я скажу, што цікавасць, канешне, да народна-бытавых камічных сцэн, яна вельмі. Андрэй, вось у Кацярыны мы запыталіся, што гэта ўпершыню такі. Вы ж былі і рэжысёр, і акцёр, да? Як зараз пачуваецца, калі ўжо не толькі вы адзін тут за сцэнай, тут яшчэ і калектыў дзяўчат, які спявае? Як вось гэты такі тандэм? Ну, гэта ж добра. Думаеш, так, ну, калі я не змагу нешта сказаць... Можна не толькі лялькамі пакіраваць. Я ж тады скажу, спяваем! Спявай, калі што, адразу спявай. Спяваем. Ну, вось мне проста ўвогуле цікавіць гэтыя рэжысёрскі, да, што рэжысёр, ну, гэта ж звычайна ў лялечным тэатры, ў драматычным, што чалавек, ну, скажам, такі ўжо збіты досыць такі выгляд яго, гэта чалавек, які крычыць, там, да, нешта там, не веру, там, ці, ай, малайчына. Уйдзі са сцэны. А вось Андрэй адзін, да, са сваімі лялькамі, як той Карабас-Барабас, да? Хто, калі вы рыхтуеце свае спектаклі адзін, да, калі няма побач тэатра песні, субаце, хто дае нейкія парады, там, звяртае ўвагі на памылкі, што вось тут трэба неяк папрацаваць. Раней я вялікае люстэрка ставіў і глядзеў. А, вось так.
Ну, это вельми давно уже было. А Но зараз? мне хотелось поглядеть, вот я думаю, ну добре, зроблю усі ляльки, тоді вже почну нечто робити, здиму, погляжу. Ну хочеться ж одразу, і тоді вже нечто люстерочка таке, і глядиш, о, ну цікаво. Ну, така внутрішня потреба є у таким Карабасі, скажем? У Карабасі, ну не ведаю, тут... І знову ж такий шлях уже пройдений з театральної, такої от батлеєчної справи. Звісно, є нечто там, хочеться ще придумати, нечто ще зробити, але я скажу так, уже хочеться і поділитися. Досвідом з гэтым, да, донести. Так, тому що я ось гляжу на виступлення різних колективів, я думаю, ну от тут би я мог нечто підказати, тут нечто от допомог би там. Я усім завжди пропоную. Люди, коли вам треба допомога, пишіть. Я вам на e-mail скину стільки матеріалу. І приїду я ще. Да, і приїду, і скриню допомогу зробити. Коли ласка, тому що мені цікаво, і мені вже хочеться, щоб це, звісно, наше батлеєчне мистецтво розвивалося. Тому що до нас діти приходять на заняття в батлеєчний клас, і я кажу, діти, це сапраўды театр, которому 500 років, це наш гонор. Більше драматичний наш білоруський. Ну, одні цікаві люди з нашої Віцебщини у нас уже у студії, а які ж ще цікаві люди живуть у Віцебську, у Віцебщині, і які цікаві події відбуваються, ви довідаєтесь з наступного нашого сюжету. Где Христос народился, там ясно зорочка засияла, и трон царам путь указала. Батлейка па прынцыпе ценявога тэатра, трохкупальная царква, унутры свечка, ад цяпла якой пачынаюць рухацца кружэлькі. Усё дзеянне адбіваецца на экране і суправаджаецца каментарыямі. Такі від батлеечнага тэатра быў шырока распаўсюджаны на Віцебшчыне ў 18-19 стагоддзях. Віцебскі жлоб, а гэта беларуская назва кармушкі, быў пры кожнай царкве. Сюжэты толькі рэлігійнай тэматыкі. Мы разам з тэатрам песні Субацея, які таксама працуе ў цэнтры рамёства традыцыйнай культуры Новаполацка, мы разам зрабілі гэты праект, і яны падтрымліваюць сёння каляднымі спевамі, кантамі, а я ўжо рухаю лялек і рассказываю, что адбываецца у батлейцы. Не проста было ўзнавіць віцебскі жлоб. У гэтай батлейцы закладзены прынцып кітайскіх ліхтарыкаў. Іх даводзілася рабіць уручную, як і шмат чаго іншага за 20 год існавання народнага тэатра лялек «Капялюш». З іх 15 год аддадзена менавіта батлейцы. Ну, амаль што ўсе працуюць з такім, як ён называецца, магілёўская батлейка. 2 паверхі, неба, зямля, шпянёвыя лялькі. Ну, а тут было цікава нешта новае зрабіць. 1-, 2- і 3-павярховыя канструкцыі, ценявы і марыянеткавы. Не менш за 5 тыпаў батлейкі існавала на Беларусі, і бадай кожны з іх прысутнічае ў рэпертуары Новаполацкага тэатра. Хаця у нас ёсць батлейка, полацкая батлейка, яна цалкам зроблена з такімі марионетками. Сюжет там батлеечный, там и цар Ирод есть, там и смерть приходит с косой. Галоўныя героі батлейкі лялькі. У беларускай батлейцы яны носяць назву шпянёвыя, ад беларускага слова шпяня, на якой крэпіцца лялька. Іх разлічваюць 2 віды. Одни вырезаліся з дрэва, альбо там з якого іншого матеріалу і розфарбовувалися просто. А другие были так, вырезалася заготовка просто такая, вот садилася на эту шпяню и а пасля ўжо шылася одежка такая, вот, апраналіся, придаваліся такія вот сюжеты. Зараз батлейка перажывае ўздым, яна запатрабавана, яе любяць і ставяць, як умеюць. Кто-то делает батлейку, там это огромный шкаф, кто-то делает реконструкцию, там что-то, кто-то делает керамический кукол, кто-то тряпичных, кто-то там из дерева вырезает. То есть, вот. Опять же, при воскресных школах вот очень много батлеечных театров, которые как бы не только какие-то сюжеты уже для детей, там сказки разыгрывают, какие-то библейские притчи. За лепшую інтэрпрэтацыю батлеечнага мастацтва Новаполацкі тэатр лялек «Капялюш» сёлета удостоены дыплома 2-го міжнароднага фестывалю батлейкавых і лялечных тэатраў «Нябёсы».
Вось такі цікавы сюжэт, а мы звяртаемся зноў да нашых гасцей. Кацярына, распавядзіце, калі ласка, пра свой калектыў, пра тэатр песні. Якія песні? Вы звяртаецеся да архаікі, ці гэта нейкія сучасныя працоўкі? Чым увогуле займаецца ваш тэатр песні? Таму што гэта ж не проста ансамбль, а тэатр. Ну так, спачатку ён быў ансамблем, а потым такія таленавітыя людзі сабраліся, што мы зразумелі, што нам цесна ў гэтых межах. Мы абазваліся тэатрам і вырашылі, што ж мы будзем рабіць. І вырашылі зрабіць спектакль не без дапамогі Андрэя Рэцікава, які там выконваў адну з галоўных ралей. Ён не толькі з лялькамі, ён і сам шмат чаго робіць. П'яны болтал всё раз. Ну, неправда. Ну, і спектакль мы рабілі, мяне вельмі цікавіла гэта тэма па дыялектах, пагаворках віцебшчыны. І быў вельмі неадназначны такі спектакль у нас, меў ён назву «Ляцелі дзве птичкі» па назве пазерскай гульні. І нават у нас былі такія выпадкі, калі нашыя афішы зрывалі і гаварылі, вы не ведаеце мовы беларускай. Птушкі, да, і нам там крэслілі, была вайна ў гэтым горадзе, але ўсё ж такі мы гэты спектакль паказалі і выкарыстоўвалі там і вось побытавую нашу гаворку, і песні розныя. Так сталася, што мы там і фальклора крышку зачапілі, яго потым апрацавалі. Спектакль быў з сучаснай харэаграфіяй, то есть там такая была стылістычная такая мешаніна, у добрым сэнсе. Не мы там дрэннага нічога не рабілі, як бывае. Вось. Ну, а ўвогуле мы спрабуем сабе ў розных накірунках. Мы спяваем вось і духоўныя канты, вучым, і фальклор. У архаіку глыбока пакуль што мы яе не спрабавалі, але ўсё ж такі у мяне ёсць такія думкі, што я б зрабіла, канешне, спектакль такі архаічны, такі суровы такі і цяжкі такі для ўспрымання такі. Ведаеце, зараз я кажу, што калі пачынаюць сказаць, што беларускія песні не такія сумныя, ну сапраўды гэта не так. Тады трэба казаць не сумныя, а глыбінныя. А вось нягледзячы на тое, што ўсё ж такі Батлейка гэта такі, ну, старажытны тэатр, як ёсць будзем казаць, ці знаходзяць сучасныя жыццёвыя нейкія матывы, сюжэты сваё месца ў спектаклях? Так. Падказвае жыццё нешта? Канешне, калі б, ну, можа, я мало часу аддаю на увагу тых сюжэтаў, якія сюжэты увесь час яны на вуліцы, нават ідзеш там, от табе сюжэт, яшчэ нешта, нейкія з'явы такія вот у нашым асяроддзі, якія адбываюцца, якія, ну, ведаеце, што Батлейка ж высмейвала таксама там нейкія там заганы чалавека, яшчэ нешта такое. Вось. І, ну, гэта ж ад гэтага... Яна, зноў такі, у асноўным, такі адмоўныя рысы адмоўныя, так. І я скажу, ад гэтага мы ўсё роўна ж нікуды не лепей не сталі. Гэта ўсё трансфарміравалася. А раптам? А раптам, ну, так. Ёсць ж там і такія персонажы. Ну, нават калі персонажу стоіць 200 гадоў, я гляджу ў спектакль і думаю, божачка, гэта ж я. І яму 200 гадоў, а рысы яго... А распавядзіце нам, што гэта такі за персонаж? Шмат у яго такіх персонажаў, бо ёсць такія і мужчынскія, і жаночыя персонажы, якіх... Ну, я скажу, памятаеце, калі мінулы раз у нас была тут гандлярка такая, вот, которая карабейники ходят там вот увесь час там перед святами. А, вот цукерочки там из России привезли танные, вот там со Смоленска, так, консервы там. И вот у меня там ходит такая курочка витебская, гандлярочка так ходит и кажет, а пряник тульский, консервы архангельские, есть печень трески. Ну, а тут выходит наша баба такая, у нее такая сетка с салом, она такая, посунься, это чего это? Сало, купляйте наше сало. Ну, это вот такие вот моменты, один момент такие вот, сучасного такого нічого там. Ну, я скажу болей, что нават шмат хто спрабуе у Батлейку ўжо уставить некие там не батлейковые пьесы и там... Ну, уже некие авторские, да, свои? Так, и там и для детей, там, и некие там,
птички там, зверушки там. Вот, если Зауважте, так. не птушечки, а птички. Птички, ну ми так от навіть ліпше не говоримо. Так, глядите, ну а не боїтеся ви з таких нападок? Тому що завжди є, скажімо, товариства, які там етнографічні, да, і вони так відсочують, що ай-яй-яй-яй, як так нельга до архаїки там, да, ухиляться там із тими ж піснями. Шмат спрэчак узнікае, нават папулярныя гурты, якія бяруцца за нейкую народную песню, робяць сваю аранжыроўку, пачынаюцца вось навошта. Вось ваше стаўленне як і адносіны да таго, калі... Ну, я скажу про батлейку. Я думаю, что коли, допустим так, дзіцячы садок, и там есть скрыня батлейковая, и там добрая белорусская казочка будет показана детям. Потому что, ну, сапраўды, маленьким детям глядеть батлейку цара Ірода, глядеть им складана. Они сидят и ждут. Калі гэта скончыцца, чекаюць, гэта і не так, цікава. уже... Калі ж яму галаву адсякуць ужо таму Іроду Ну, добра, праклятаму. калі яны ведаюць, што Да. яму галаву адсякуць, таму яны ж чакаюць, калі ўжо чорт вылезець і прыйдзе смерць і адсячаць яму галаву. Вот. Вот па-другое, сапраўды, я вот са шмат кім размаўляў, ужо паўстае пытанне, што ж такое сапраўды батлейка. Вот батлейка гэта скрыня, гэта сапраўды там вот такія каноны Строгі, ёсць, кананічныя, строгі, рэлігійныя так. сюжэты. Ну, рэлігійныя. І зноў жа зараз ідзе такое падзяленне, што вось мы не можам гуляць этой бытавыя сцэны, таму што яны там паказваюць нейкае разбэшчанае чалавека. Хаця ж там, ну, паказваецца не разбэшчаны чалавек, а нейкія такія з'явы, з которых трэба рабіць правільныя Нейкія высновы, правильно? Таму што яны ж вымагаюць таго, каб людзі станавіліся лепей. Альбо мы будзем толькі разыгрываць першую частку, там і таго ж цара Ірода акуратненька так, і ўсё. Ну, і зноў жа традыцыя, яна ж такая шматгадовая. А па-трэцяе яшчэ батлейка, сучасная батлейка. Потому что я гляджу зараз шмат праектаў таких вот, сам таксама удзельнічаў, вот, нейкія зусім не батлейкавыя такія дэкарацыі, нешта там, нейкія сучасныя тэхналогіі, яшчэ нешта. Ну, там ёсць такія вот лялькі, амаль што на шпяні. Вот. И яны удзельнічаюць у этом спектакле. И это называется батлейка. Ну, ведаеце, усяму сваё месца і свой час. Я думаю, што можна таксама і сучасна. Нельга ж усё жыццё граць толькі аднаго цара Ірода. Па-першае, гэта надакучыць акцёрам. Ну, і Ёсць гледачы не будуць рэканструкцыя. кожны год хадзіць 15 год і глядзець аднаго цара Ірода. Гэты век такі зменлівы, ён так хутка мяняецца, мы павінны паспяваць, каб той просты глядач яму не надакучыла. Не згубіў тое, што засталося. Так. Таму трэба трымаць руку. Да, на пульсе. А дарэчы, ось Кацярына, як займаецца ўжо песнямі, да? Як вы лічыце, нашы людзі, ну, напрыклад, наваполацькі, да? Вось звычайна і моладзь, і сталы ўзрост, ці досыць добра яны ведаюць фальклорную спадчыну нашу? Ну, фальклорную, канешне, толькі знаўцы ведаюць, тыя, хто цікавіцца, але ўвогуле цікавасць да народнай песні ўвогуле вялікая. Яна ўзрасла? Узрасла, і шмат, калектыў наш малады, і попыт на яго вельмі вялікі. І ў межах горада, і за межамі, заўсёды. Проста трэба ведаць, куды ты ідзеш, да каго і што ты будзеш там спяваць. І хто прыходзіць, ну, вось у калектыў? У калектыве Ёсць людзі, якія прыходзяць, я хачу спяваць. ёсць. Хто гэта? Моладзь? Ці, можа, наадварот, пенсіянеры, якім, ну, што дома рабіць? Пайду-ка я паспяваю, да? А то суседзі ўжо там. Справа ў тым, што людзі ідуць усе, бо цяга да творчасці, яна сядзіць у кожнага. Проста кожны знаходзіць для сябе. Так як у мяне калектыў малады, ну, адносна, да, да 40 год, там амаль усе. Гэта такія больш, ну, такога ўзросту. Ёсць людзі, пенсіянеры, якія прыходзяць і знаходзяць, бо шмат накірункаў, і работаюць людзі і з пенсіянерамі, і з дзеткамі. У нас есть у цэнтры такі калектыў пенсіянераў, якіх не выгаднее зала. Я больш таго скажу, што ў тэатры песні Субацей ёсць малодшы састаў, і там ёсць 4-годкі. Мы набіраем, так, бо я ў тым годзе вырашыла, што, ну, няма развіцця, разумееце? Можна рабіць гэтыя спевакі, яны вельмі добрыя, гэта ўжо састаў такі пастаянны, яны ўсе адзін аднаго ведаюць, усё могуць. А потым што?
Ну Трэба што? пачынаць з малых. З малых, бо самае галоўнае зараз гэта дзеці. І калі вось гэта маленечкая дзетка прыходзіць да цябе, яна не ведае ні слоўца па-беларуску. Яна ж прэхае па-нямецку, яна на англійскай мове можа, што Конечно, хочаш. ж рэпетытары ёсць. А беларускі яны не ведаюць, што гэта такое. І мы з імі пачынаем: добры дзень, да пабачэння. А зараз пагуляем з вамі у калядкі. Што гэта такое? А зараз там напячыце блінцоў, прынясіце, будзем з вамі. А зараз давайце сваіх бацькоў да нас запрасіце, будзем з вамі. І вось так, памаленечку, вось зараз мы займаемся другі год. І я не могу сказаць, што гэта іншыя дзеці. Але ўсё ж такі мне прыемна, што яны ўжо мяне разумеюць. Вы ведаеце, што мне сапраўды падабаецца ў батлейкі, гэта тое, што заўсёды яна чамусьці вучыць дабру, міласэрнасці, нейкім якасцям, якія патрэбны кожным людзям. І зараз я хачу пазнакоміць вас з гераіняй нашай рубрыкі, якую мы робім сумесна з прытулкам для бяздомных жывёл. Гэта маладая сабака па мянушцы Лялька, ёй амаль 2 гады, вельмі жыццярадасная, ласкавая, яна адданая, разумная, верыць людзям, чакае свайго гаспадара. Калі вы таксама шукаеце надзейнага сябра і ахоўніка, вы можаце звязацца з прытулкам па тэлефонах, якія вы бачыце на экране, або напісаць у кантакце «Віцебскі прытулак для бяздомных жывёл». Вось есть такая суполка. Дзякуй вам. Ну, мы... Працягвай. Дзякуй. Мне спадабалася. Спадабалася. А ці ёсць, Андрэй, ну вось такая мара, зноў мне гэта карабас-барабас, да? Стварыць уласны тэатр, а не быць, скажем, да, дзесьці там, ну, рэжысёрам у цэнтры рамёстваў традыцыйных, а нейкі асобны будынак, прыходзілі, каб туды дзеці, і дарослыя, і сем'ямі. Вось няма такой вось мары стварыць уласны? Было б вельмі цудоўна. Прайшло? Ці, ну, жаданне ёсць, да? Ну, так, ёсць. Калі ўжо пачалося тое, што ўжо хочацца падзяліцца з нейкім, уже не хочацца стаяць за шырмай, не хочацца стаяць за скрыняй, уже хочацца нешта там расказаць, паказаць, зрабіць больш рукамі, вось як гэта там працуе тут. Ось, і зноў жа да нябёсаў вярнуся. Усе, знаете, вот робяць скрыні такія, каб іх можна было хутенька ўзяў, адзін чалавек, 2 чалавекі, укінуў у машыну і паехалі. Ну, а я ж заўсёды раблю ўсё грунтоўна, з габляваных дошак. Каб вы ведалі. Каб асобная машына яшчэ прыехала, да? Ну, не асобная, я усе свае спектаклі раблю так, разлічваю, каб яны ўлезлі ў маю машыну. Там яны ўсе разбіраюцца і так вот складваецца. Дык вось я просто да чаго хацеў сказаць, што вось мне хочацца грунтоўна это зрабіць, і я ўвесь час, вот Екатерина Миколаевна ведае, што я увесь час вот хацелася і да гэтага прыйсці. Мы вот зараз пачынаем рабіць такую спробу, каб до нас на спектаклі хадзілі як у тэатр сапраўдны. Ну вот будзем рабіць там па суботах, можа там кожную суботу, там праз 2 суботы, як пойдзе глядач. Таму што нават у Новаполацку ты увесь час ходзіш, прыходзьце на спектакль, да які там спектакль? А пасля яны прыходзяць, глядзяць і кажуць: у нас такі тэатр, а чаму нам ніхто не кажа, што у нас ёсць такі тэатр? І на каляды мы рабілі спектакль. А вы думалі, як данесці гэту інфармацыю, што ёсць такі спектакль? Потому что у нас сапраўды люди часам прыходзяць і здзіўляюцца: о, это у нас ёсць такое? Ну, напэўна, гэта я разумею так, што трэба, каб быў асобны чалавек, які б там з раніцы прачынаўся, кубак кавы ўзяў, сеў у камп'ютар, і там увесь гэты інтэрнэт, і ўсё, куды магчыма, толькі
кинул информацию. А пасля обеда ён прабег бы по горадзе, расклеіў афішы, яшчэ узяў пачку улётак, раскідаў бы по пад'ездах там, ну не ведаю, а пасля просто-напросто хадзіў бы з гэтым мегафоном і казаў бы «Запрашаю на спектакль, апошні раз у Новополоцку». А вы ведаеце, сёння, калі людзі рыхтуюцца пайсці ў тэатр, паглядзець нейкі спектакль, заўсёды рыхтуюцца. Не ведаю, апранаюцца ў нейкія вячэрнія касцюмы, рыхтуюць прычоскі нават. Не, ну зараз, пэўна, ўжо так... Ну, было б добра, таму што гэта было б добра. стварае атмасферу. А вось у якім выглядзе трэба прыхадзіць на батлеечныя спектаклі? Батлеечны? Ну, добрый настрой. Ось, это па-першае. Такое, каб... Калі ты выходзіш да гледача і пачынаеш нешта... Нават першае слово сказаў, і табе яно адгукнулася з залы, ну, все добра. Спектакль пойдзе. А калі прыйдуць, конечно, сядуць, ну, давайте, показывайте вашу батлею. Что у вас тут? Что вы тут придумали? Вот ты 20 хвилин отсидел, и все? И это вот батлейка, про якую все где антракт? кажуть? А где буфет? А где попкорн? Там нечто такое. Ну, тут, скажу так, все демократично. Все демократично, добрый настрой. Ну, калі хто-небудзь прыйдзе у там якім-небудзь там карнавальным касцюме, альбо там яшчэ нешта прыдумае там сабе, ну, дык это нават цудоўна. Ну, а як праходзяць рэпетыцыі? Мне цікава, Андрэй ўсё ж такі адзін. Зараз мне ўсё цікавіць гэтай тэмай як дуэт, да, ўжо вось гэты тэатр песні. Андрэй, як праходзяць рэпетыцыі з боку вашага, Кацярына, распавядзіце, які ён рэжысёр? Які ён рэжысёр? Добры рэжысёр, бо ён бачыць усё, што цікавіць сёння гледача, і ён гэта паказвае. І ён ведае, дзе можна чым упрыгожыць, а што лепей схаваць. І калі мы з ім сядзелі і думалі, зразумела, што гэты тэкст, ён вельмі такі цяжкі для ўспрымання, яго так проста не падасі гледачу. Ён вельмі цяжкі, бо нават нам, якія з гэтым вядома, мы там язык паламалі, пакуль мы гэта ўсё вымавілі. І тады давайце вось тут, я кажу, а вось гэты кусок вельмі цяжкі, давайце я вам тут праспяваю. Ён кажа, давайце, а вось тут я магу гэта так сказаць. Ну, увогуле, самае галоўнае гэта павага адзін да аднаго, бо я безмерна паважаю гэтага чалавека, які ўсё сваё жыццё аддае сваёй любімай справе, таму мне з ім вельмі лёгка работаць, і я з вялікім задавальненнем да яго прыходжу на спектаклі і сваіх усіх знаёмых заву. Мне вось, глядзіце, вы выступалі зараз на нябёсах, зноў-такі на нябёсах, так, у Віцебску. Ці можа дачакацца вас глядач у раённых цэнтрах? Ён ужо дачакаўся. Вы ведаеце, што Андрэй такі вандроўнік у нас. Ён грузіць сваю батлейку, свой аўтамабіль і паехаў. Я говорю, куды? Ён говорит, дабрачынны спектакль на Глыбочыне. Я говорю, дзе вы знайшлі яго? Яго там нехта адшукаў, ён гэта ўсё ўзвалок сабе на плечы і пакаціў. І ён больш працуе на маленькіх пляцоўках для маленькіх людзей. Ну, тут такая справа. Я просто сам не шукаю, куды б там вот улезть. А вы самі не шукаеце, вас самі знайшлі? Калі знаходзяць, я нават калі трэба будзе ехаць там 500 километров, я поеду. Потому что... Трэба ладзіць просто тур такі, ну, ўжо, каб прыехаў на Глыбочыну, і вось Глыбоцкі раён прыехаў на тыдзень. Я скажу, что, конечно, вот это и добрачынные спектакли, и нават для тых дзяцей. Мы ў свой час, там, 15 гадоў таму, вельмі актыўна гастролировали, вот, менавіта по маленьких вёсачках, там, маленьких школках, там, 16 человек училось в этой хате, у лесе, там, и яны такие, и вы до нас приехали, и мы показываем спектакли. Приемно, певно, да, такая срача? Там самые лепшие были спектакли. И знову же вернуся зараз до нябёсаў. Спадабалася там. Напрыканцы, да, пачалі з нябёсаў. Так, у межах
фестываля праходзіла дабрачынная акцыя, і шмат хто з калектываў ездзілі па розных інтэрнатах, вось, да хворых, да дзяцей, паказвалі спектаклі. Мы таксама паехалі ў псіханеўралагічны інтэрнат номер 4 горада Мінска і паказалі там свой спектакль «Каляды паноў Кубліцкая і Заблоцкая». Я вам скажу, што гэта было цудоўны спектакль. Гледачы так рэагавалі на кожнае слово, яны смяяліся. Там, а пасля, калі ўжо скончылася ўсё, яны ўсе пайшлі, стаялі, чакалі. А можа хто-нибудь дасць чемодан паднесці да аўтобуса, там яшчэ, і ўсё так дзякуй. Гэта самая лепшая падзяка, я так думаю. Так. Дзякуй ад нас вам вялікі, што вы знайшлі час у сваім плотным графіку гастрольным заехаць да нас у Віцебск з нябёсаў. Поспехаў, канешне ж, удзячных гледачоў, маленькіх гледачоў, праз якіх можна расці і расці яшчэ далей. Каб машына не ламалася, каб дошкі габліваныя былі заўжды такія цвёрдыя. І снег, каб ужо растаяў, каб можна было ўжо даехаць. Да, таму ўсяго добрага. Напрыканцы, як заўжды, у нас тэатр песні Субацея будзе сёння, да, як на пачатку, не як заўжды, як на пачатку. А для ўсіх астатніх, канешне, для тэлегледачэй Александр Крынман, «Патрап у тэлек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Как говорится, пирожок не может быть без начинки, а наша рубрика не может быть без начала. Кстати, вот и оно. Это игра «Попади в телек». Меня зовут Саша Кринман. Поехали. Вот такая вот высокая, красивая девушка у нас сегодня в гостях. Как вас зовут? Виктория. Виктория, имя какое красивое, победительница. Виктория, вы часто побеждаете? Да, всегда. Всегда? А во что вы играете? Я участвую в олимпиадах. Почем? По конному спорту. Ого! Слушайте, так вы вообще, наверное, на коня можете, в принципе, на небольшого среднестатистического коня просто зайти. Да. И сесть вот так. Так и приходится обычно. Ну а вообще, где происходит у нас соревнования по конному спорту? В парке Мазурина. Да, и много там лошадок? 8. Вы не боитесь лошадей? Нет, с детства люблю их. Ну, говорят, что если к лошади подойти сзади, то она на рефлекторном уровне может копытом ударить. На самом деле так, поэтому лучше не подходить к Но лошади. с вами не случалось такое? Случалось. Как вы выжили? Вы живы? Я Виктория. Вы Виктория, вы победительница по жизни. Сегодня вы тоже небольшую победу одержали. Вы попадаете в телек. Что вы выбираете? Мячиком. Гол, да? Бьем поворотом. Замечательный выбор. Виктория, ваша задача вот отсюда ножкой туда и забить. Спасибо. У вас на самом деле 1092 попытки, после чего вы оплачиваете следующую попытку в кассе Белинвестбанк. Я вас поздравляю, вы попали в телек. Я отдам вам сейчас микрофон. Можно передать просто привет. Можно рассказать анекдот, спеть песню, станцевать, я не знаю, сделать все, что угодно. На самом деле буду банальной и просто передам привет всем друзьям, всем знакомым, а также всем вестчанам. Поздравлю всех с прошедшим Новым годом, со Старым Новым годом, с Рождеством. Всего вам хорошего, здоровья, счастья, любви. Най-най, на-на-на-на-на-на-най, на-на-на-най, в ТВ попадай. Вот такая у нас сегодня прекрасная пара. Я смотрю, вы подарили букет. Это сыночек, девочка? Да, девушка. Там маленькая девочка, да? Конечно. Как зовут? Милана. Милана, ой, какая маленькая. Наверное, месяц, да? Ей? Да, месяц и неделя. Класс, вообще. Вообще. Ну, не знает Милан, что попадает в телек. А вас как зовут? Василий. Василий, ну вы в курсе, что вас снимает камера? Ну, наверное, раз вы сказали. Она настоящая, она рабочая. Вот, сегодня вы попадаете в телек. Расскажите, что это у вас за праздник, что вы цветы подарили жене? Сегодня за праздник. Или вы без праздников дарите? Наверное, вышли в город сегодня. Каждый раз, когда Василий выходит в город, он идет сразу до цветочного магазина, покупает цветы жене. Ну, а жену как зовут? Олеся. Василий плюс Олеся равно Милана. Ну, не знаю, да, наверное, Милана и дальше. Ну, Милана и дальше. Как спать дает ночью? Спать, ну да, спать, наверное, дает. А чего не дает? Чего не дает? Не дает днем гулять нам. А, ну я знаю, у меня знакомая ситуация. Она, Ничего. наверное, любит гипермаркеты, наверное. Любит гулять, засыпает в гипермаркете. Ого, смотрите, вы бы видели. Слушай, так вам нужно просто оставлять ее в гипермаркете и идти по делам. Вот на нее.
И вы видите, как она спит. Класс. Ну, такие крутые, красивые люди к нам еще в телек не попадали. Сегодня у вас есть замечательная возможность передать привет всем своим знакомым, может быть, кого-то с чем-то поздравить, спеть, рассказать анекдот, все что угодно. А что спеть? Я могу Пожалуйста. спеть. Люблю мою жену Олесю, я ее только люблю. Жена моя любимая стоит из-за угла. Олеся, Олеся, Олеся. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну что ж, друзья, вот и к нашей рубрике медленно, не спеша, знаете, так вальяжно подходит конец. Пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Шановне господарство, ми, як завжди, зичимо вам щастя, здоров'я, кохання. Для вас виступає театр пісні «Субатея». А мы побачимся с вами завтра. Пакуль. Небо и земля радостно спявают. Ангелы свету дива обещают. Христос народился, Бог объявился, ангелы спявают, пастушки играют, дива, дива обещают. У Вифлееме весела новина, чистая дева народила сына. Христос народился, Бог объявился, ангелы спявают, пастушки играют, дива, дива обещают.